На працягу ўжо больш 10 месяцаў працуе следчы камітэт і працуе такім чынам, каб падараваць давер да прафсаюза і учыніць ціск на простых сябраў прафсаюза, якіх было больш, выклікана на допыты больш, чым 550 чалавек. Безумоўна, улады чакалі, што тым самым людзі будуць выходзіць з прафсаюза. Але, як казала практыка, на сённяшні час мы маем толькі два чалавекі, дзве заявы, якія напісалі, што не хочуць быць у прафсаюзе. Але ж мы маем і другую характарыстыку, што з 2 жніўня 2017 года па 1 траўня гэтага года у прафсаюз вступіла больш, чым 620 чалавек. У нас ніколі не было такога прыклада уступлення ў прафсаюз. Мы лічым гэта тое, што калі арганізацыя патрэбна людзям, яе знішчыць так проста нікому не ўдасца. Пакуль мы патрэбнымі будзем працаваць. Безумоўна, людзі перажылі і страх, і тое, што на мытні здымалі, людзей абшукоўвалі, раздзявалі да нага. Безумоўна, гэта ўсё цяжка перажыць. Але ж людзі, якія працуюць у прафсаюзе, ніхто гэтую прафесію ім не навязваў. Гэты крыж мы павінны несці з гонарам і да канца, таму што за намі людзі, за намі праца.